У неділю площа Перемоги була шматлюднай. Бадай ніколі не було на ёй столькі людзей у марской форме і столькі андрэеўскіх сцягоў. Урачыста і святочна, у складзе 6 ветэраны ваенна-марскога флоту і падводнікі, удзельнікі ваенна-патрыятычнага праекта «Марское братэрства непарушна». Ускладзены вінкі да мемарыяльнага комплексу і аддадзена чэсць паўшым героям за незалежнасць краіны і народа. Сумесная расійска-беларуская акцыя гэта не толькі даніна павагі гераічнаму мінуламу, гэта приклад побудови братських відносин поміж нашими країнами. У складі російської делегації много наших земляков. Серед їх герой Росії – контр-адмірал Владимир Дронов, для якого Білорусь і Росія – один родима. Я родился в Бегомле, это в Докшинском районе. У меня отец офицер Советской армии. Он погиб в 54 году. Мы с мамой, я и сестра, значит, мы приехали в город Борисов к дедушке. Ну и вот там я закончил школу. Работал на заводе резинотехнических изделий, а потом поступил в военно-морское училище в городе Ленинграде. Я, например, считаю, что это здесь вот мое, и там мое. Моя родина. Больш за мільён беларусаў звязалі свой лёс з марскім флотам. 20 маракоў беларусаў удастоены ганаровага звання Герой Савецкага Саюза. Сярод іх два нашы землякі. Капітан 3-га рангу, камандзір чырвона-сцяжнай падлодкі Самуіл Багарат, нараджэнец Віцебска, які за час баявых дзеянняў у гады Вялікай Айчыннай вайны за асабістую мужнасць і гераізм удастоены звання Героя Савецкага Саюза. Ягор Тамко нарадзіўся на Міёршчыне, з дзяцінства марыў стаць мараком. За паспяховае выкананне задання ў мірны час і праяўленую мужнасць і адвагу яму прысвоена званне Героя Савецкага Саюза ў 1978 годзе. Ён спас лодку падводную, спас весь экіпаж, яму Брэжнеў уручаў Героя Савецкага Саюза. Я тоже там была, і мама была, усе мы былі там. У гэты ж дзень дэлегацыі наведалі музей Міная Шмурова. Сумесны расійска-беларускі праект «Марское братэрства непарушна» праходзіў у некалькі этапаў. Сустрэчы праходзілі ў Мінску, Санкт-Петербургу, Смаленску. Мы хотім адпразнаваць в нашым саюзным государстве в городе Мінске при установке памятника, на котором будут высечены и великие имена великих витебчан. Мы хотели бы провести впервые День морского флота с большим размахом при поддержке администрации города Минска и союзного государства. Каля 200 офицеров умещено в запасе матросов и старшинь военно-морского флота объединовая Витебская областная организация. Житевая позиция этих людей накирована на захование традиций мужности, отказность за того, кто побач. Если гибнет один, если он не сделал то, что нужно, то погибнет вся лодка. Поэтому там по-другому нельзя. Это один за всех и все за одного. Такой девиз был. Есть і буде у ваенных моряков. Важная падзея будуецца на духовным адзінстве, супольнасці і ўзаемаразуменні. На ахвяраванні маракоў Санкт-Петербурга ў Віцебск былі прывезены мемарыяльныя дошкі героям Савецкага Саюза Самуілу Багараду і Ігору Тамко. Урачыстасці завершыліся вялікім святочным канцэртам пад дэвізам «Марское братэрства непарушна». Святана Макаева, Яна Шаглон, навіны Віцебск.